Ночная газета. Было каля 22 вечара, серада. Мы з Стэфані адчувалі сябе па-дурному. Мы гулялі па гэтым грамадскім парку амаль 2 гадзіны, калі нарэшце вырашылі скончыць і перайсці да наступнага. Так мы правялі апошнія 4 дні і так планавалі правесці астатак ночы. Хадзілі па публічных месцах і грамадскіх парках. «Чаму ты хочаш яго знайсці?» – спытаў я ў Стэфані. Яна ў адказ толькі закаціла вочы. Звычайная яе рэакцыя, якая азначала нешта накшталт «Я ведала, што ты спытаеш гэта, і гэта пацвярдждае, наколькі ты дурны». Ты чытаў артыкул пра доктара-выдаляльніка, так? Памятаеш апошнюю частку? Дурная жанчына, якая страціла усмешку, думала, што бачыць нешта на насілках, накрытых тканінай. Яна таксама ўзгадала. Яна чула, як доктар мармытаў пра тое, што нешта амаль скончана, перабіў я. Стэфані прыжмурыла вочы. Ага, урок засвоіў. Яна не любіць, калі яе перабіваюць. Яшчэ менш ёй падабаецца, калі нехта спрабуе забраць яе ідэі сабе. Так, а ты не такі дурны, як выглядаеш? Такім чынам, ідэальная істота – гэта тое, што ён ствараў, разумееш? Да яго прыходзілі людзі, трэба сказаць ідыёты, і хацелі што-небудзь з сябе прыбраць. Доктар прымаў гэтую непажаданую якасць, а потым таксама браў тое, што пажадае, як аплату. Я думаю, што ён узяў лепшыя якасці, якія былі ў гэтых людзей, самыя лепшыя, і зрабіў ідэальную істоту з таго, што ён абраў. Ён быў тым прыдуркам у артыкуле «Ідэальная істота». Я кіўнуў, потым нахмурыўся. Чаму туды гэтыя істоты ў небе? Стэфані зноў закаціла вочы. Калі б я гэта ведала, мы б не хадзілі і не пацелі, як ідыёты. Мы павінны знайсці яго, прывязаць да насілак і перашкодзіць яму стварыць ідэальную істоту. Спыніць яго? Чаму? Ага, ты сапраўды дэбіл. Сёння апоўначы голад стане рэальным. Што далей? Ідэальная істота. Я думаю, што ўсе яны неяк звязаны. Усе, нават я. Магчыма, доктар яшчэ не скончыў істоту. Можа быць, мы можам спыніць яго. Памятаеш апошнюю дзяўчыну ў артыкуле пра гульню ў выступ? Тая, што зрабіла крок і паспрабавала забраць з сабой сябра. Яна паказвала на неба і крычала. Пра што яшчэ мы ведаем, што з'явіцца ў небе? Яна працягнула да мяне рукі, быццам я павінен быў аддаць ёй апошнюю частку галаваломкі, якую яна за сваёй шчодрасці дала мне патрымаць. «Ідэальная істота», – сказаў я. «Бінга!» Мы вырашылі крыху аднавіць сілы. У артыкуле гаварылася, што доктар-выдаляльнік можа з'явіцца ў любым грамадскім месцы. А мы да таго ж былі галодныя, так што гэта паўплывала і на наш выбар месца. На грамадскай паркоўцы стаяла пара гандлёвых аўтаматаў, вытанчаная кухня. Мы апусціліся на зямлю і елі побач з імі. Такім чынам, пачаў я, адчуваючы, што мне трэба пагутарыць з гэтай дзяўчынай, якая існавала менш за 24 гадзіны і якая стала рэальнай дзякуючы дзіўнай чароўнай газеце. «Твае сёстры не сочаць за намі?» «Не», – сказала Стэфані. «Яны мяне слухаюцца. Я сказала ім пазбавіцца ад цела Бэйлі і сачыць за домам. Напэўна, яны таксама выконваюць нейкія даручэнні маіх бацькоў-мудакоў». «Даручэнні? Што за даручэнні?» «Яны збіраюць інгрэдыенты для новых версій мяне. І не, я не ведаю, што гэта такое і дзе яны іх бяруць. Яны не робяць гэтага, калі я іду за імі, і яны прыносяць дадому толькі замарожаныя кубкі Петры і ДНК ў прабірках. Слухай, я мала ведаю пра іх, разумееш? Яны не хочуць, каб я даведалася». «Добра», – сказаў я, – «мы не павінны гаварыць пра гэта, калі ты гэтага не хочаш». «Я не хачу», – сказала яна. «Ты хочаш гаварыць пра свайго бацьку? Пра тое, як начная газета, верагодна, забіла яго?» Я крыху паморшчыўся. Я паспрабаваў схаваць гэта, зрабіўшы глыток газіроўкі, але гэта была жаласная спроба. Я не ведаю, калі... О, слухай! Люстэркі і тэлевізар былі накрытыя, так? Напэўна, за артыкула ў газеце пра люстэркі і тэлевізійных монстраў ці яшчэ якога такога лайна. Напэўна, і тваю маці забілі. «Хопіць», – сказаў я. «Я зразумеў. Я таксама пра гэта думаю, ты не павінна быць такой таксічнай. Прабач». «Выдатна. Ты ўсё роўна павінен даць мне свой снікерс».
Чаму? Доктар тут, сказала Стэфані, паказваючы на некага насупраць. Там, напалову схаваны за адзіным дрэвам на вялікіх адлегласцях, стаяў мужчына ў чорным хірургічным халаце і чорнай масцы. Не паспелі мы падняцца на ногі? Як доктар-выдаляльнік апынуўся амаль перад намі. Ён рухаўся хутка, ціха і вельмі страшна. «Здаецца, вы абодва ўжо былі знаёмыя з маімі паслугамі», — сказаў доктар. Ён дастаў маленькую чорную візітоўку. На ёй белым чарнілам быў надрукаваны адрас. Шрыфт быў жудасна падобны на начную газету. Голас у яго быў спакойны, цёплы, цярплівы. Чамусьці склалася ўражванне, што гэта быў голас тэрапеўта. Можа, калісьці так і было? Стэфані схапіла доктара за руку. «Мне не патрэбна твая драная картка, таму што ты вязеш нас у сваю дзікую клініку. Зараз!» Доктар па выдаленні кіўнуў. «Калі вы настойваеце?» Звонку будынак выглядаў як нейкая закінутая фабрыка. Ён быў зроблены ў асноўным з цэглы, з некалькімі доўгімі комінамі, якія ў цяперашні час не адпампоўвалі дым. Яны, напэўна, не рабілі гэтага дзесяцігоддзямі. Вокны былі забітыя сажай, не даючы нікому, хто глядзеў праз іх, шансаў зазірнуць унутр ці вонкі. Мне не трэба было моцна думаць, чаму. Доктар правёў нас па пандусе праз масіўныя грузавыя дзверы. Яны былі адчыненыя, быццам чакалі гасцей. Мы прайшлі праз чорны ход і трапілі ў тое, што выглядала як зусім новая бальніца. Падлога была залітая эпаксіднай смалой. Сцены былі свежа пафарбаваныя ў белы колер. На сцянах і падлозе былі светадыёдныя стужкі. Я паглядзеў на Стэфані. Яна нібы аналізавала кожны квадратны сантыметр гэтага месца. Яе вочы былі халоднымі і далёкімі. Я не мог сказаць, спрабавала яна знайсці структурныя недахопы ці запамінала месца, каб узнавіць яго пазней. Там было тое, што выглядала як дзесяткі ложкаў, абцягнутых белымі тканінамі, вакол кожнай з якіх таксама было некалькі светадыёдных стужак. Скрозь белую тканіну я бачыў цені некалькіх мужчын і жанчын з кропельніцамі. У кожнага былі рукі, ногі, часам нейкія дадатковыя рэчы, якія віселі над ложкамі. Мы рушылі ўслед за доктарам па выдаленню ў глыбіню пакоя. Гэта было дакладна так, як апісвала жанчына ў артыкуле. Шэраг кабінетаў для агляду, створаных спецыяльна для кожнай галіны медыцыны. Артадонта, неўролага, астэолага, кардыёлага. Былі нават кабінеты з надпісамі «Псіхіятрыя» і «Псіхалогія». Доктар завёў нас у свой кабінет, які знаходзіўся дакладна пасярэдзіне, дзе заходзіліся ўсе дзверы ўсіх кабінетаў для агляду. Там быў пісьмовы стол вугальна-чорнага дрэва з чорным скураным крэслам і двумя чорнымі скуранымі крэсламі перад ім для гасцей. І больш нічога. Нічога на сценах, нічога на самім стале, нічога акрамя яго стала і крэслаў, дзе мы хутка сядзем. Доктар-выдаляльнік сеў і прапанаваў сесці нам. Стэфані абагнала яго, практычна ўскочыла ў крэсла. «Добра», — сказала яна. «У цябе добры офіс, віншую. Цяпер ты раскажаш нам пра ідэальную істоту». Я заўважыў, як доктар-выдаляльнік усміхаецца пад сваёй маскай. «Здаецца, вы шмат пра мяне ведаеце». «Зразумела». «Зразумела? Чаму?» — спытала Стэфані, нахіліўшыся да стала доктара так блізка, што яе падбародак практычна датыкаўся да дрэва. «Таму што вы былі маім пацыентам. Некалькі версій вас насамрэч». Стэфані расплюшчыла вочы. Яе рот адкрыўся, потым закрыўся, потым зноў адкрыўся, і яна анямела. Я таксама. «Пачакай», — сказаў я. «Якім чынам? Вы таксама зрабілі Стэфані?» Доктар засмяяўся. «Не, яна не маё стварэнне. Яна не ідэальная насуперак таму, што могуць думаць яна ці яе бацькі. Вы ведаеце маіх бацькоў? Яны працуюць на вас? Яны...» — пачала Стэфані, але доктар падняў руку. «Не, я іх не ведаю і не працаваў з імі, але я знаёмы з іх творчасцю. Бессэнсоўная, абмежаваная, так шмат змарнаванага патэнцыялу. Хаця, лічу, трэба падзякваць ім, бо без іх я б ніколі не скончыў сваё тварэнне». Стэфані кінулася на доктара, пераскочыўшы праз стол і схапіла яго за чорны каўнер. «Распавядай! Зараз! З самага пачатку!» — патрабавальна выкрыкнула яна. «Добра, я не супраць распавесці вам. Вам не трэба нічога патрабаваць. Гарвард, Ельскі, Стэнфорд. Добрае месца для пошуку добрых матэрыялаў. Я сустрэў цябе там. Былі шмат версій цябе, якія прынялі маю прапанову. Некаторыя з іх хацелі быць крыху менш падобнымі на вас,
крыху менш падобнымі на тое, што вашы бацькі палічылі ідэальным. Я быў занадта шчаслівы і пагаджаўся. Я забіраў тое, што рабіла іх выбітнымі, і дадаваў да свайго твора. Паступова. Дык бачыце, я вас ведаю. І ведаю цябе лепш, чым нават твае бацькі. Стэфані пачула дастаткова. Яна стукнула кулаком у сківіцу доктара. Ён нават не паморшчыўся, нават не адхіснуўся ні на кроплю. Дзе цяпер тое, што ты зрабіў? Зроблена. Гэта ні на каго не падобна, нават не падобна на цябе. Калі я паставіў апошні кавалак на месца, ён паляцеў. Прыгожа быць сведкам. Яшчэ больш прыгожа стваральнікам. Але ён хутка вернецца. Ты ўбачыш гэта і будзеш мне ўдзячная. Стэфані зноў павалілася ў крэсла. Я ніколі не бачыў, каб яна выглядала такой пераможанай. Быццам яна была недастаткова разумнай, недастаткова хуткай, недастаткова моцнай. Упершыню ў жыцці. Ці ведаеце вы пра начную газету? Спытаў я. Доктар паціснуў плячыма. Ніколі пра гэта не чуў. Добра, ты пойдзеш з намі, сказала Стэфані. Я прасачу за табой, пакуль усё не скончыцца. Доктар кіўнуў. Мая праца тут у любым выпадку зроблена. Было ўжо каля апоўначы, калі мы вярталіся ў матэль. Астатнюю частку шляху Стэфані маўчала, як і доктар. Было дзіўна бачыць, як яны абодва глядзелі праз вокны маёй машыны. Як дзве выдуманыя істоты, якія жылі і ўпершыню ацэньвалі сусвет вакол сябе. Калі мы прыехалі, то знайшлі тое, што я чакаў там знайсці. Там, на брудным дыванку перад маім пакоем, быў пачак чорных старонак. «А, — сказаў доктар, — начная газета». Мы са Стэфані замкнулі доктара ў нашым нумару ў матэлі і селі перад адным з ліхтароў у холе. На яе твары быў нецярплівы, амаль напалоханы выгляд, калі яна чакала, пакуль я разгарну паперу і пачну чытаць яе ўслых. Я быў за тое, каб не чытаць гэта, але ўсё роўна цяпер было позна. Неўзабаве я пашкадаваў аб гэтай ідэі. Я пачаў чытаць Стэфані наступныя радкі. Канец сусвету. Умовы ў паўночнай частцы штата Нью-Йорк пагаршаюцца. Зараз крыху за 12 гадзін поўначы. Але неба яшчэ далёка не цёмнае. Апынулася, што мясцовыя жыхары мелі рацыю. Неба разбіта. У небе ёсць стужкі белага святла, якія ідуць далёка і шырока, наколькі можа бачыць вока. Яны выглядаюць як расколіны, сказаў адзін з жыхароў. Як расколіны ў самім небе, праз якія нешта пранікае, і мы не можам не пагадзіцца. Здаецца, гэта жахлівы сон, але гэта не сон. І адно пытанне працягвае круціцца ў галаве кожнага, хто стаў сведкам чагосьці, што павінна быць немагчымым. Як гэта змагло здарыцца? Адказ знаходзіцца ў матэрыяле, які мы надрукавалі ў мінулую пятніцу. Тады гэта здавалася амаль мілым. Твор пра дзіўную паветраную з'яву ў невялікім гарадку на поўначы штата Нью-Йорк. Як мы памыліліся. Аб'ект, пазначаны як ідэальная істота, выглядаў як рэч у форме чалавека, які лунаў у небе. Ён прыкладна нагадываў вітрувіянскага чалавека да Вінчы з тым, што меў звычайныя чалавечыя рукі і ногі ў форме літары X. З той пятніцы ён павольна апускаўся, падаючы на зямлю, з роўнай хуткасцю, не набіраючы яе, як гэта прадказвалі многія. Чым бліжэй ён набліжаўся, тым больш людзей пачыналі разумець, што гэта не так бяскрыўдна, як паветраны шар у форме чалавека, паветраны цмок альбо беспілотнік. Гэта не было разыгранкай. Гэта было занадта вельмі ненатуральна. Хоць яго дакладныя памеры невядомыя, істота ў небе, здавалася, была каля 15 футаў у даўжыню, ад галавы да пальцаў ног. І ў яго сапраўды былі пальцы на нагах, на руках і твар. Гэта можна было лёгка ўбачыць у бінокль або тэлескоп. Аднак аказалася, што чым даўжэй вы глядзелі, тым больш гэта шкодзіла вашым вачам. У яго дзіўнае святло, сказаў мясцовы жыхар, які называе сябе аматарам астраноміі. Я глядзеў на яго каля паўгадзіны, і ён асляпіў мяне на правае вока. Мая рагавіца напрост прагарэла. Прынамсі, так сказаў лекар. Ніякіх відэаматэрыялаў, якія б паказвалі істоту, не было зроблена. Апынулася, што гэта дзіўнае святло аказвае такі ж эфект на электронныя лінзы, як і на рагавіцу чалавека. «Яно сапсавала нашу камеру», — сказаў палявы рэпарцёр мясцовай інфармацыйнай станцыі. Любы тып камер пацярпеў падобным чынам.
лінзы псаваліся, а ўнутраныя элементы электронных прылад, накіраваных на іх, замыкала. Чым бліжэй рэч у небе набліжалася да зямлі, тым больш яна пачынала ўплываць на людзей іншымі спосабамі. Жыхары мястэчка Х падалі на калені, убачыўшы гэта істоту, чалавека, бліжэй. Нярэдка стала чутна, як людзі моляцца. У тыя раннія пасляабедзеныя гадзіны усхваляюць дзіўную з'яву, як некую боскую істоту. Затым ён апусціўся за пагорак на гарызонце, каля іншага горада. Таго горада, які ў цяперашні час быў зачынены праваахоўнымі органамі. «Выкід аміяку», — сказаў мужчына, які стаяў на адным з блокпастоў вакол горада. «Навала ў каналізацыйнай сістэме. Трубы пад усім горадам выбухнулі і пацярпелі жыхары. Не магу сказаць больш, уборка працягваецца, разварочвайцеся дадому». Па меры таго, як усё больш і больш назіральнікаў з суседніх гарадоў спрабавалі прарваць блакаду і ваенныя блокпасты, персанал, размешчаны там, быў вымушаны ўжыць слезацёчны газ і гумавыя кулі, каб разагнаць натоўп. «Яны варвары!» — сказала жанчына, якая атрымала пашкоджанне ад гумавай кулі ў нагу, зламаўшы галёнку. «Яны проста адкрылі агонь без папярэджання. Па той бок бар'ера таксама чуліся стрэлы. Многія з нас таксама чулі крыкі і стогны там, у Х. Я не веру ў гэтыя казкі пра аміяк. Я хвалююся за жыхароў». Пасля невялікага даследавання мы змаглі пацвердзіць, што горад заблакаваны тымі, хто называе сябе вайскоўцамі. Гэта той самы горад, пра які пісалася ў папярэднім артыкуле. Горад, які пацярпеў ад дзіўнай інфекцыі беспатольнага голаду. Здавалася, што на гэтым гісторыя і скончыцца, што вайскоўцы ніколі не дазволяць нам убачыць істоту, якая абрынулася на ахоплены голадам горад. Але гэта было не так. Група раз'юшчаных відавочцаў вырашыла знішчыць барыкады, пратараніўшы іх сваімі аўтамабілямі. Гэта спрацавала. Нават пад градам сапраўдных куль машыны паслужылі нястрымнымі таранамі, прабіваючы метал, дрэва і мяшкі з пяском і ствараючы некалькі адтулін, дастаткова вялікіх, каб людзі маглі прапаўсці. А мы былі адразу за імі. Апынулася, што чым глыбей мы пранікалі ў горад Х, тым менш вайскоўцы нас пераследавалі. Яны нібы сапраўды баяліся чагосьці падхапіць. Раптам нашыя маскі для твараў сталі страшэнна неадпаведнымі, каб справіцца з тым смуродам, што насамрэч панаваў у горадзе. Гэта было неверагодна страшна. Тут і там на асфальце былі плямы крыві і цялесных вадкасцей, якія сягалі не менш за 10 футаў у дыяметры ва ўсе бакі. Напэўна, гэтых плям было сотні. Неўзабаве мы зразумелі, што яны азначаюць месцы, дзе людзі паваліліся і былі потым разарваныя. Мы даволі хутка выявілі вінаватых. Мужчыны, жанчыны, нават дзеці літаральна вырываліся з вопраткі. Іх жываты былі распухлыя і ўздуты да такой ступені, што сама скура была ў сіняках і крывацёках, нібы раздзіраючыся паціскам таго, што яны з'елі. Іх твары былі горшай часткай. Іх раты былі шырока разяўленыя і пастаянна сцякалі слінай, як зламаныя краны. Іх зубы былі вышарбленыя і зламаныя. Прамежкі паміж імі былі настолькі запоўнены нечым падобным на кавалкі і аскепкі костак, што яны літаральна трэскаліся ад ціску. Неўзабаве гэтыя людзі пачалі нападаць на новапрыбылых. Яны валілі іх на зямлю. Мы лепш не будзем распісваць астатнія. Некалькі чалавек паспелі ўцячы і схавацца ў дамах. Менавіта там мы сталі сведкамі таго, што адбылося далей. Істота ў небе апусцілася на горад. Яна была велізарная. 15, можа 20 футаў у вышыню. У яе не было геніталій. І па форме цела або па рысах твару было немагчыма вызначыць яе пол. Твар быў прыгожы, анёльскі. Як тое, што намаляваў бы Мікеланджела, па-майстэрску зроблена. Плач і падзенне на калені, здавалася, былі звычайнай рэакцыяй на такую з'яву. Нават апухлыя людзі падалі на калені, падымаючы вочы толькі тады, калі іхнія калені дакраналіся да асфальту. Потым яно усміхалася. Любячая, гасцінная, усё прабачаючая усмешка. І народ заскуголіў. Яны раздзіралі яго акрываўленымі пальцамі, жавалі зламанымі зубамі. Сотні і сотні з іх высыпалі з дамоў, як шалёныя пацукі, поўзалі адзін па адным, цягнуліся, штурхаліся і кусаліся, каб дастаць кавалачак залатога, блескучага, асляпляльнага цела істоты. Потым, адразу ў паветры, пачалася рабізна.
Нешта затрашчала, нібы пад нейкай дзіўнай электрычнасцю. Мы бачылі, як машыны пачалі падымацца ўверх. Мы бачылі, як лісце станавілася карычневым, потым зялёным, потым ападала і зноў расло. Здавалася, што трава пастаянна мяняецца, расце і вяне ў імгненне ока, рухаючыся так жа пастаянна, як хвалі акіяна. Потым у небе з'явілася першая расколіна. Асляпляльная белая стужка, якая, здавалася, азначала разбурэнне самой рэчаіснасці. Зараз, крыху пасля 12, усё пагоршылася. Ад істоты нічога не засталося, і людзі, якія яе спажылі, пачалі мяняцца. Некаторыя з іх хутка пастарэлі, за секунды іх валасы выраслі і ў грывы, якія цягнуліся за імі, як вылюм нявесты. Потым яны ламаліся і высыхалі, і адраджаліся з уласнага попелу. Спачатку як кісель, потым як немаўляты, потым як дзеці і нарэшце зноў як дарослыя. Некаторыя людзі проста зніклі, пакінуўшы ў паветры бляск белага святла. Неўзабаве ўсё пачало ламацца. Дамы пачалі рассыпацца і разбурацца самі ў сябе, нібыта іх засмоктвала ў мініяцюрныя чорныя дзіркі. Сама рэчаіснасць ламалася. Людзі мелі рацыю. З таго боку пачало адбывацца яшчэ нешта. Нешта пульсуючае пачало вылівацца з белых стужак расколін у небе. Нешта непамернае. Мы са Стэфані недаверліва пераглянуліся. Гаўно, доля.